Вітанне сябры, гэта падкаст сведкі левай рукі гіцаля. Сёння мы абмяркоўваем пачатак чэмпіяната Еўропы. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Алексей. Мяне завуць Ірына. І гэта вяртанне, таму што мы тут зразумелі, што мы нічога не разумеем у гандболе, таму мы паклікалі кагосьці, хто хоць штосьці разумее. Так Чаму ж здарылася. ён не прыйшоў? Чаму ж не прыйшоў тот, хто штосьці разумее? Прыйшла я. То бок ніхто нічога не разумее. І па гэтаму чэмпіянату гэта не дзіва. Давайте паразмаўляем, што мы пабачылі за гэты тыдзень гэтых матчаў, потому што было шмат чаго. Давайте пачнем з групы А, там былі немцы, гішпанцы, аўстрыйцы і сербы. І мне так падаецца, што auf Wiedersehen трэба казаць, калі ты дагуляў 3 гульні. Гэта 100%. Але падаецца, што у той момант сербы рэальна верылі, што яны блізкі да выхада з групы. І ў прынцыпе для іх гэта перамога вялікая падзея ўсё ж такі. Тым больш, што перад турнірам мы ад іх шмат не чакалі, таму што гульні таварыскія, якія яны праводзілі, надзеі не дадавалі дакладна. Слухай, у мяне ўся стужка Цютара, яна была такая, мовляў, а вось зараз сербы зробяць самую сербскую рэч, якую яны могуць зрабіць. І яны зрабілі гэта. Я чытала шмат мясцовых крыніц сербскіх, і сапраўды ніхто не чакаў, і тым больш каштоўнай была гэтая перамога. Але ўсё-такі клас каманды бачны не па адным матчы, хоць ён быў сапраўды класным. А вось тое, што было ў наступным паядынку з аўстрыйцамі, яно уласна і паказала сапраўдны ўзровень зборнай Сербіі проста зараз. І тым не менш, мне здаецца, што вось тое, што мы бачылі, гэта максімум, які можа быць на сёння. Гэта не было дрэнна. Сербы, напрыклад, яны 82-82 баланс брамак, таму у такой групе гэта добры вынік. Калі мы не кажам пра тое, што яны не выйшлі. Маем, што маем. Давайте я выбачуся перад фанатамі гішпанцаў. Вось калі я пабачыў, што Дані не ўвайшоў у склад на першы матч, я такі, а гэтыя хлопцы, можа быць, яны не такія ўжо згубленыя для гэтага свету. Можа, штосьці і будзе. І Маркас Фіс, які гуляе там, не першым пакуль што, але добрыя кавалкі часу яму даюць. Гэта таксама плюс. Касада і Тарафета паказваюць штосьці аб'ектыўна добрае. Гэта не тое, да чаго мы прызвычаіліся. Гэта каманда можа бегаць. Вы ведалі гэта? Дзіўнае адкрыццё, сапраўды, абсалютна дзіўнае. Яна не толькі бегае, яна яшчэ і закідвае калі-нікалі ўсё ж такі. Яшчэ фактар, мы забыліся, што у гішпанцаў найлепшы гулец свету Сергей Эрнандес. Найлепшы брамнік. Наконт гульца свету мы его паспрачаліся, я думаю. Але ён будзе прэтэндаваць на вось гэты тытул напрыканцы сезону 100. Так, ён будзе ў прэтэндэнтах, і ў прынцыпе чэмпіянат пакуль ён праводзіць не на супершыкоўным узроўні, але дастаткова добрыя лічбы мае. Вось, у прынцыпе, гішпанцы пакуль паказваюць дастаткова добрую гульню, за імі цікава назіраць. Гульня з немцамі не была для іх там вельмі добрая, і па адчуваннях немцы ўсю гульню вялі і кантралявалі. Але паглядзім, што гішпанцы пакажуць вось у асноўным раўндзе, таму што там будзе вельмі складана. Па немцах што мы можам сказаць? Таму што мне падалося, што вось яны вельмі ў добры момант атрымалі гэтую аплявуху, каб зразумець, што не хапае пакуль класа, каб проста браць і выйграваць кожны матч. Будзе сцяна Міласлаўляў і ўсё. Так, там на пачатку першыя вось гэтыя 2 гульні, там была ратацыя, такая вельмі моцная. Гісласан шукаў. Фактычна ён даў час пагуляць там усім з задняй лініі. І вось ужо у гульні з Гішпаніяй там ратацыі было менш значна. І ў асноўным гулялі Кнор, Кёстер, вось, і Устінш. Устінш, дарэчы, пасля траўмы выглядае, што вось у гульні з Гішпаніяй ён набраў форму ўжо і выглядаў дастаткова добра. І хутчэй за ўсё вось немцы у асноўным раўндзе будуць гуляць
менш ратацыі і вось будуць асноўныя ролі выконваць Кнор, Кёстер і Усцінш. І магчыма, гэта будзе ў плюс. Але трэба заўсёды разумець, што ў гэтай зборнай насамрэч хапае гульцоў, якія ў стане там у любы момант выйсці і вырашыць гульню. Ну што, тады мы пераходзім да групы Б. І давайце вось храналагічна, што вы адчувалі, калі партугальцы не здолелі выйграць супраць македонцаў? З македонцамі паядынак быў нейкі невыразны, і з румынамі таксама. Ён быў пераможны для партугальцаў, але гэта было неяк ні пра што. Так бы мовіць, нічога нам не казала пра тое, што будзе пасля. Партугальцы, здаецца, нават калі зараз адкінуць усе нашы сімпатыі да зборнай фарэрскіх выспаў, гэта топ-1 па ўменні здзіўляць на гэтым турніры. Ведаеце, у меня такая думка, што ёсць такая каманда, якая кожны чэмпіянат пачынае з трэцяй гульні дзесьці. Таму што першыя дзве так не трэба там укаціцца, там штосьці там як памацаць мяч. І гэта датчане якраз. І тут партугальцы проста вучымся ў найлепшых. Партугальцы правялі першыя 2 гульні насамрэч дастаткова слаба для іх узроўня, а вось з датчанамі гульня была шыкоўная, можна сказаць, асабліва ў абароне. Яны насамрэч, нягледзячы на тое, там колькі галоў дадалі там Пытлік і Гіцель, яны партугальцы ў абароне іх вельмі моцна абмежавалі. Было вельмі шмат фалоў, яны пастаянна збівалі атакі, а вось збіць атаку ў зборнай Даніі, якая гуляе вельмі хуткі гандбол, гэта ўжо паказнік вельмі крутой абароны. І будзе вельмі цікава паназіраць, ці будзе настолькі моцная абарона ў наступных гульнях. А калі наконт датчан казаць, так, яны прайгралі гэту гульню, але такое здараецца. Для іх гэта, я не думаю, што гэта будзе вялікая праблема. Магчыма, гэта наадварот. Вялікі плюс, які дапаможа ім у тонусе трымацца і з разуменнем таго, што яны таксама могуць прайграваць. Я ўкіну думку пра тое, што галоўныя пераможцы матча партугальцаў і датчан гэта немцы, таму што яны будуць гуляць супраць партугальцаў без ітурыцы. І неяк гэта выглядала не так, як павінна гэта выглядаць. І тым не менш, гэта было вельмі прыгожа. Вось проста як сенсацыя на гэтым этапе, гэта быў класны матч. Ніхто не чакаў, мне здаецца. Скажыце, ніхто ж з вас не чакаў такога? Датчане ў Хернінге увогуле не прайграюць ніколі. Там дагэтуль яны згубілі 1 пункт з адкрыцця арэны ў Хернінге. Я ў прынцыпе думаў, што будзе дастаткова простая гульня для датчан. Вось я паглядзеў партугальцаў 2 гульні, і я думаў, што не будзе варыянтаў там. І там у сярэдзіне тайма трэнер Даніі браў тайм-аут, і там было 8-9, штосьці такое. І я думаў, вось гэты тайм-аут, гэта кропка, пасля якой ўжо нічога не будзе цікава. А апынулася зусім інакш. За гэтага і цікавей будзе турнір. Усе разумеюць, што датчан можна перамагаць. Я не думаю, што ўсе. Я не думаю, што ўсе. Тут трэба быць партугальцамі, каб перамагаць гэтых датчан. Выбачце, але гэта ўсё яшчэ тая зборная Даніі. І цяпер яны ведаюць, што нельга так выходзіць у развалачку. Трэба гуляць. Давайце адзначым і персанальна Кіка Кошту. Гэта нейкі, я не ведаю, суперчалавек, абсалютны лідар зборнай Партугаліі зараз, у якога, безумоўна, ёсць класная падтрымка, але вось ён настолькі смелы, ён настолькі неверагодна хуткі. Яму і трэба быць у яго ўзросце хуткім, але ўсё роўна, гэта вельмі ўражвае. Так, яшчэ б я адзначыў Арэю, які, ведаеш, такі дзядзька, які ў патрэбны момант бярэ і проста робіць сваё. 2 мячы ў вырашальны момант, гэта супермайстэрства. Колькі б яму там гадоў не было. Арэй, дарэчы, 35. Ён выглядае як мушкецёр, скажыце. Нейкі такі падобны візуальна. Ёсць штосьці такое, так. Давайце пяройдзем да апошняй групы гэтай першай паловы. І
у адрозненне ад двух іншых гэта проста штосьці не вельмі цікавае. То бок французы, якія просто дамінавалі, украінцы, у якіх былі відавочныя праблемы. Нейкая цікавасць была да матчу нарвежцаў і чэхаў, прыкладна там хвілін на 20 можа. Але што мы даведаліся, што хтосьці правёў сеанс некраманты і выкапалі вось гэтага Сандера Сагасана, які штосьці яшчэ мог. І вось ён штосьці паказвае. Ну так, Сандер Сагасан паказвае дастаткова добрую гульню на гэтым турніры, але у адрозненне ад Сагасана Грондаль, напрыклад, пакуль праводзіць вельмі слабыя гульні, і ён ужо не забіў там 3 сямёрка, мне падаецца. І ў прынцыпе рэалізацыя дрэнная, і моманты ён стварае не вельмі добра, і гэта насамрэч здзіўляе, і незразумела, чаму так атрымліваецца. Магчыма, проста людзі, якія побач, не вельмі падыход, не ведаю. Што мы скажам па французах? Таму што я не разумею нічога. Яны выйграюць, але гэта ці з-за супернікаў, ці з-за таго, што яны такія добрыя. Гэты момант для мяне невідавочны. Я ўвогуле не разумею, як каманды з гэтай групы суадносяцца з камандамі з іншых груп. Таму што там была нейкая барацьба, там трашчалі косці, а тут неяк так вальяжненька, кожны сваё ўзяў і нібы рыхтаваліся да наступных гульняў. А мы вось і паглядзім, таму што французы выйшлі на датчан. І здаецца, гэта ўсё і пакажа узровень гэтай зборнай. Безумоўна, ёсць класныя эпізоды былі ў іх, і нават у гэтым паядынку з нарвежцамі. Ёсць персанальна каго вызначыць, не ведаю, можа вызначыць Ілаіма Пранді на гэтым этапе? Я не ўпэўнены, дарэчы, але былі, вось я чамусьці з ім толькі памятаю нейкія такія моманты цікавыя. Увогуле статыстычна гэта найлепшая зборная Францыі на вось гэтых папярэдніх этапах. Гэта найлепшыя 3 матчы зборнай Францыі за ўсю гісторыю па розніцы. Але ці сведчыць гэта ўвогуле аб чым-небудзь, я не ведаю. Хутчэй не, таму што і ў зборнай Нарвегіі там плюс 17 розніца. Калі глядзець, там хутчэй вось гэтая плюс 38 ад французаў, яны мала што нам кажуць. Проста атрымалася, што так, група адносна слабая і нероўная. Таму на французамі трэба паназіраць у асноўным раўндзе. Першая гульня з датчанамі будзе вельмі цікава. Будзе вельмі цікава паназіраць, як будзе выглядаць вось гэта барацьба паміж Диланом і Гіцелем. Вось вельмі люблю гэтае супрацьстаянне. Мая любімая. Я яшчэ адзначыла, што, дарэчы, вы усведамляеце, колькі гадоў ўжо Гійом Жыль трэніруе зборную Францыі? Каля 8, можа, штось такое. Галоўным трэнерам ён стаў у 20-м, а да гэтага яшчэ 4 гады асіставаў, то бок вось у гэтым годзе 10 гадоў, як ён уваходзіць у трэнерскі штаб зборнай Францыі. Дзіўна насамрэч. Больш за 2 алімпійскіх цыкла атрымліваецца. І былі перамогі, нават не гледзячы на гэтую зборную Даніі, якая дамінавала гэтыя 10 гадоў. Так, гэта дзіўна. Вось час ляціць, канешне. Давайце паразважаем пра тое, хто гэтыя 2 калектывы, якія выйдуць з гэтай шосткі. Таму што для мяне ёсць 4 каманды з паловай, якія могуць гэта зрабіць. Я зусім не веру ў нарвежцаў, і мне яшчэ цяжка ўсвядоміць, што гішпанцы насамрэч могуць, а яны могуць. Просто мае пячонкі кажуць, што нельга так казаць. Для мяне я вось застаюся з тым самым прагнозам, які быў перад турнірам. Зборнай Даніі і зборнай Германіі, гэта паўфіналісты з гэтага вось боку. Цяжка сказаць чаму, проста вось так адчуваю, але група атрымалася ў асноўным раўндзе шыкоўная, і кожная гульня там будзе на што паглядзець, і будуць цікавыя моманты, будуць цікавыя трэнерскія рашэнні, тактычныя рашэнні. Таму раю ўсім глядзець усе гульні, будзе цікава. Бярыце адпачынак,
пачынайце з 15:30, гэта будзе Так. добра. Я таксама пакінуў свае прагнозы такімі, якія яны былі, датчане з першага, немцы з другога. Можа, я закладнік сваіх думак, далей я так адчуваю. І раскажы нам свае прагнозы, таму што ты іх не рабіла і ты не ў закладніках папярэдніх словаў. Дзякуй Богу, што я не рабіла, я б нарабіла, я думаю, загадзя. Я тут яшчэ ў топ-3 зараз, як не дзіўна, вось французаў і бачу. Ну, я не здзіўлюся. А там жа атрымліваецца, што зараз гэта магчыма, так? І гледзячы на тое, што яны зараз на датчан выходзяць. Не, ну так, Ну, там 6 каманд. 6 каманд. 6 каманд, так. Таксама мае вялікія сімпатыі заўсёды на баку зборнай Германіі. Калі датчане змогуць абараніць тытул, так, яны ж у нас мінулага разу. Не, французы. Не? Французы. Ну так усё. Тады спадзяюся, што датчане гэтым разам. Ты ведаеш, у якім годзе датчане ў апошні раз выйгравалі чэмпіёнат Еўропы? Першы раз вось у гэтым адрэзку часу, калі яны пачалі так дамінаваць, гэта быў 2008 год, я памятаю іх першае еўра. Так, а пасля апошняе не памятаю. 12. 12. Яны не выйгравалі 14 гадоў. Ну, вось. Такая матывацыя. Яшчэ і такі атрымалі выспітку такіх ад партугальцаў зараз. У любом выпадку так, я вось думаю, што дзесьці там Германія, Данія таксама, і думаю, што Францыя у топ-3. Я бы хацела, каб зборная Партугаліі ўсё ж такі дайшла да нейкіх медалёў, але не веру чамусьці. Буду рада тут памыліцца. Ну так, напэўна, кожны будзе рады, калі партугальцы выйдуць, тому што яны ўжо заслугоўваюць даўным-даўно чагосьці большага, чым іх рэзультаты. У іх увогуле вось гэта вельмі сімпатычная генерацыя гульцоў, калі нават не ў гэтым годзе, у бліжэйшыя гады, я думаю, што цалкам магчыма, што яны сваё возьмуць. А яшчэ давайце адзначым, якая ж прыгожая ў іх форма на гэтым турніры. Ну проста модны вырак мой вось зараз абсалютна тут топ-1 у мяне на гэтым еўра. Я пагаджуся, што можна зрабіць штосьці прыгожае, нават калі колеры твайго сцяга гэта чырвоны і зялёны. Ну што, у нас далей ідзе група, у якой я паглядзеў усе 6 матчаў і амаль не пашкадаваў. Гэта група D, якую выйгралі там прыкладна 3 склад славенцаў і падзялілі другую прыступку швейцарцы і фарэрцы, і драматычна швейцарцы былі вышэй і чарнагорцы не набралі ніводнага балу. Мне цяжка тут штосьці казаць, таму што я заўзеў за фарэрцаў, як і 7,5 тысяч чалавек у Осла. І гэта было штосьці добрае, пакуль яно не скончылася прыкладна хвілінак так за 5 да канца сустрэчы супраць славенцаў. Тым не менш, гэтыя фарэрцы, там Олі Мітун і Эліас Эліфсона Шапаготова, і Кіпер, і Хакум Вестал Тайгум, і Ведасбол. Усе прыгажуны, усе маладыя, гады праз 4 гэта каманда, якая будзе змагацца за медалі скрыць. Ну, я думаю, што ўсе будуць сумаваць па зборнай фарэрскіх выспаў на гэтым турніры далей. І думаю, што большасць заўзятараў гандбола жадала бачыць менавіта іх вось у асноўным раўндзе. Але так склалася. Мне былі нейкія адчуванні перад гульнёй са славенцамі пасля таго, як швейцарцы разнеслі чарнагораў, што павернецца не ў бок фарэрцаў. Ну і, на жаль, так склалася. Яны насамрэч правялі першыя 2 гульні рэальна на вельмі высокім узроўні. За імі вельмі цікава назіраць. Яны ўвесь час гуляюць амаль там 7-6. Але гуляюць так не пасіўна, як Анді Вульф казаў пра зборную Аўстрыі, што гэта антыгандбол. Вось, то пра фарэрцаў такое сказаць нельга. За імі кайфова назіраць, у іх ёсць будучыня. Тут пытанне, канешне, ці ў наступныя гады пашанцуе ім так жа з групай.
Вось, магчыма, будзе нашмат складаней. Вось, але як ёсць, што наконт зборнай Славенії, яна насамрэч здзівіла, таму што я не чакаў, што яны 3 перамогі здабудуць, і хутчэй я іх чакаў там другое, трэцяе месца. Але мы даведаліся, што ў Домена Макуца ёсць брат, ён насамрэч вельмі падобны і па характарыстыкам, і нават па ўзроўню гульні ўжо. І гэта будучыня зборнай Славеніі і, магчыма, будучыня там сусветнага гандбола. Вось. З наступнага сезону ён будзе гуляць у Цэле, магчыма, у Лізе чэмпіёнаў. Таму назірайце за ім. Зборная Швейцарыі таксама цікавая маладая каманда, у прынцыпе, Портнер. Вось мы яго даўно не бачылі ў працы. Ён шыкоўны. Таму у іх насамрэч ёсць шансы нават пазмагацца, мне падаецца, і ў славенцаў, і швейцарцаў нават за выхад у асноўным раўндзе. Мы скажам што-небудзь пра Дідзье Дзінара, пра тое, куды яму трэба пайсці. А мы нічога ж не можам такога добрага, пазітыўнага пра яго зараз сказаць, праўда? Ну нічога, ну нават я, не магу. Мне заўсёды атрымлівалася пра яго казаць добра. Тут гэта проста нейкая, ну я не ведаю, трэнерская імпатэнцыя. Не я першая так сказала, але ну што рабіць. Наконт фарэрца у мяне ёсць лірычнае адступленне. Тут ці памятаеце вы, як не дзіўна, футбольны Еўра 2016 года, на які выйшла зборная Ісландыі, і тады абсалютна закахала ў сябе ўсю Еўропу, калі людзі, па-першае, даведаліся, што ёсць такая краіна, па-другое, даведаліся, што там настолькі папулярны любы спорт, што вось прэзідэнт Ісландыі, які, дарэчы, у гандбол гуляў, як мы ведаем, тагачасны прэзідэнт, Гудні Йоханнесен, калі я не памыляюся, і яго брат яшчэ родны трэніраваў тады зборную Аўстрыі па гандболу, неважна. Карацей, і тады все закахаліся ў гэтых заўзятараў ісландскіх і ў гэтую краіну, у тое, якія яны цудоўныя, такія паўночныя, цікавыя людзі. Вось зараз быццам увесь свет, па меншай меры гандбольны, закахаўся зноў у фарэрцаў такім жа чынам. Мы даведаліся, што ёсць такая краіна і пабачылі, наколькі гэта класныя заўзятары. І што самае галоўнае, мы пабачылі і гандбол вельмі выразны ў іх выкананні. І мы там кропкава ведаем гэтых гульцоў па топавых еўрапейскіх камандах, але зноў бачыць тое, наколькі яны крутыя, было вельмі прыемна. Я таксама згодна з тым, што вялікая будучыня ёсць у гэтай зборнай, калі ім будзе шчасціць з лёсаваннем, і у цэлым ну, проста прыемна назіраць за імі і сачыць за тым, як яны сталеюць і становяцца больш дарослымі. І яшчэ момант па гэтай групе, што можна супрацьпаставіць, напэўна, Дідзье Дзінару Анді Шміта як маладога трэнера. Безумоўна, гэта проста пра рознае. Але ўсё ж такі, ну, Анді вельмі круты. Вось наколькі ён быў круты гандбаліст, я, дарэчы, не ведаю нікога, хто б не любіў Анді Шміта, калі ён быў гандбалістам. Усім ён заўсёды падабаўся. Любы абаронцы, які супраць яго гуляў. Ну ладно. Ну там ты можаш не любіць, але паважаеш, пагадзіся. Вось, і зараз, калі ён трэнер, мы таксама, здаецца, усе яго любім, паважаем і вельмі сімпатызуем яго зборнай. Так, пагаджуся. І я яшчэ дадаў бы наконт фарэр тое, што яны паказалі, што ў гандбол там не абавязкова гуляць людзьмі, якія там каля 2 метраў проста, і яны паказалі, што ў гандбол могуць гуляць усе. Галоўнае, каб падрыхтоўка там на дзіцячым узроўні, яна была там добрага ўзроўня, каб потым гульцы, калі пераходзяць у дарослы гандбол, яны разумелі свае моцныя бакі і імі карысталіся. Дадаць няма чаго. Што, у нас застаецца група Е і група Ф. Група Е вось сёння якраз скончылася перамогай шведаў над харватамі. Яшчэ ў групе былі галандцы і грузіны. Зборная Грузіі прайграла апошні матч, прайграла як і два астатнія, але, напэўна, адна з найпрыемнейшых каманд гэтага турніра па патэнцыялу, па таму, як яны выкладваліся. Было бачна, што ну, проста не хапае склада, але па вось выкладцы гэта топ. Проста хацелася, каб не прамінулі мы добрымі словамі іх. Але калі мы падыходзім да тых, хто гуляў сапраўды за выхад, там, напэўна, галандцы, ну, так, у любой іншай групе гэтай паловы змагаліся, тут неяк не атрымалася.
Так, а што па шведах? Як вам шведы? Мы проста, Вань, я памятаю, што мы з табой раней ці то на мінулым чэмпіянаце свету абмяркоўвалі гэтую сітуацыю, і нам вельмі не падабалася трэнерская ракіроўка, там нейкія цяжкія часы былі тады у зборнай Швецыі, але зараз мы бачым, што, здаецца, вырулілі. Ну, я скажу толькі адно: зборная Швецыі і ПІК гуляюць у розны гандбол. Ну, то бок, вось гэта Джекіл і Хайд у адным трэнеры, і дзякуй Богу, што так, таму што мне падабаецца, што робіць зборная Швецыя у абароне. Гэта просто топ. Палечка там, ну, з яго пясок, канешне, сыпецца, але гэта не перашкаджае яму рабіць тое, што ён робіць, і паказваць, што все добра, он яшчэ гадоў 20 пагуляе. У атацы можа не так выразна, але гэтага у гэтай групе хапала, ну, вось зверху. І Лёша, ты быў правы пра харватаў, якія здзіўляюцца знакам мінус. Ну, насамрэч, я вось потым там пачытаў, паслухаў, і чамусьці, я нават дакладна не разумею, чаму шмат хто з журналістаў казаў, што вось харваты здзівяць непрыемна. І насамрэч гульня з Нідерландамі была вельмі блізкая. Вось у канцы там лік не настолькі блізкі, наколькі была гульня блізкая. І калі б, напрыклад, Байнс не атрымаў траўму, то, магчыма бы, усё ў іншы бок бы павярнулася, і Нідерланды маглі б гэту канцоўку там перамагчы. А так, харватыя пакуль не настолькі дрэнна, наколькі магло бы быць, але паглядзім, што будзе ў асноўным раўндзе. Супернікі ў асноўным раўндзе для іх усё роўна такія, якіх яны могуць перамагаць. Абарона 5-1 на дадзены момант выглядае дастаткова добра, але атака, канешне, зусім слаба выглядае. Яны не бегуць асабліва, а пазіцыйна ім там складана. Нягледзячы на тое, што там хапае гульцоў, якія ў стане на сябе ўзяць там і 1-1, і кідкі з 9 метраў. Таму так. Зборная Нідерландаў, у прынцыпе, мне спадабалася, ім не хапіла брамнікаў. Яны там зусім дрэнныя лічбы паказвалі. Каля 20% было да сённяшняга дня. І ну, з такім адсоткам цяжка кагосьці перамагаць, асабліва калі у суперніках у цябе там зборная Харватыі альбо Швецыі. Ну так, тут пагаджуся, і давайте заглянем у апошнюю групу, дзе вось тут я быў упэўнены ва ўсім. Больш за ўсё я быў упэўнены, што палякі знойдуць, як прайграць гэты матч, але больш я нічога не скажу, пакуль я чакаю свой дазвол на жыхарства. Ну, я тут увогуле нічога казаць не буду, таксама, што я таксама чакаю. Павіншуем Боба Ханінгера з перамогай. Дарэчы, хтосьці з усходніх філосафаў казаў, што крыніца шчасця — гэта нізкія чаканні. Вось у вас са зборнай Польшчы такія стасункі, я так разумею. Слухай, там Славак Шмаль ставіў мэту 13-18 месца. То бок трэцімі быць у групе. Гэта была афіцыйная мэта. Ну, усё ж такі трэба разумець, што з тым складам, якім яны паехалі, ну, там, кім бы ты не... Ну, трэба было зусім не глядзець гандбол, каб мэту паставіць вышэй. 13-е месца гэта было бы воу для таго склада, які паехаў з зборнай Польшчы. Ладно, давайте да венграў і ісландцаў. Мне, дарэчы, венгры вельмі спадабаліся, нягледзячы на тое, што ты глядзіш на склад, глядзіш на гульцоў. І перыядычна ты такі, я штосьці ведаю пра гэтага гульца, але ён бы яшчэ гадоў 5 таму не трапіў бы ў склад. Там гулялі б дзядзькі, якія просто вельмі досведчаны. Тут моладзі шмат, і моладзь неяк нават не расчароўвае, нават штосьці дадае гэтым венграм. Ну, па гульні мне не вельмі падабаюцца венгры. У прынцыпе, я не люблю проста такі гандбол, якой яны гуляюць. Там шмат тых айза-камбінацый а-ля Вісла-Плоцк. Я не здзіўлены, таму што там ёсць той самы гулец. Таму там шмат у атацы залежыць ад таго, як згуляе Фазекаш, у прынцыпе, і ці паляціць сёння ў Рыхарда Бода з 10 метраў. Яны правялі добрыя на свой узровень гульні з італьянцамі і палякамі. Там было без шансаў збольшага. Яны добра гулялі ў абароне. Вось з ісландцамі, на маю думку, выглядалі мінімум на паўгалавы слабейшыя. Як мне падалося, іх вельмі доўгі час суддзі падтрымлівалі на плаву.
Калі б не было там дзіўных там свісткоў і рашэнняў судзейскіх, то выглядала так, што ісландцы там маглі і 5-7 прывесці. У выніку, але атрымалася залецець у канцоўку, у якой там усё вырашылася. Для мяне, як для заўзятара зборнай Ісландыі, добра, што ўсё добра скончылася для Ісландыі. Таму будзем глядзець асноўны раунд. Давайте абмяркуем. Паглядзець Ісландцы гэта галоўныя фаварыты ў гэтай шасцёрцы. Хутчэй не. Хутчэй шведы галоўныя фаварыты. Яны дома. Ісландцы другія, але ісландцы могуць перамагчы у прынцыпе. Але паглядзім, для ісландцаў не будзе вось гэты лёгкі шпацыр супраць зборнай Харватыі 100%, таму што гэта будзе абарона 5-1 і там могуць быць праблемы ў Гіслі Крысценсена, таму што яго можа быць трохі менш месца, каб проста хуткасць набраць і вось 1-1 вельмі добра згуляць. Плюс у ісландцаў выбыў Орн Йонсон і яго там пералом рукі. Это ў абароне вялікая страта. Але ўсё ж такі Халгермсон паказвае вельмі добрыя працэнты там брамцы, таму ёсць надзея на зборную Ісландыі, і я ўсё ж такі спадзяюся, што яны будуць у паўфінале. Гэта вось той час, калі трэба. Для мяне таксама, напэўна, шведы галоўныя фаварыты па іх гульні ў абароне. Гэтага павінна хапаць. Але мне падаецца, што ісландцы пазмагаюцца. Вось будзем на тоненькага. Астатніх не разглядаю ўвогуле. Швейцарцы міма, харваты міма, венгры, напэўна. Так, а славенцы цікавыя, але гэта павінна скончыцца калі-небудзь. Калісьці батарэйкі сядуць. Я за ісландцаў. Мне вельмі падабаецца зараз зборная. Мне вельмі падабаецца, што Гіслі такі яўны зараз супер-топ-лідар. Пры гэтым таксама ёсць і, калі тваім лексіконам, Ваня, выражацца, дзядзькі тыпу Бjarki Marelíssonar, які таксама можа там у пэўны момант дапамагчы. Я бачу вялікі патэнцыял тут і думаю, што калі ўсё будзе добра, яны могуць і шведам нават грохнуць. Мы гэта ўжо праз тыдзень спраўдзім. На сёння ў нас усё і да сустрэчы. Да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.